пакуль народу няма, зато є одна падабайка. Вот так вот. Вось так вось. Ну что ж, пакуль народ подтягнется, я крышечку чым-нибудь патрынджу, потому что ж будут люди, якія в записи поглядзяць. Я сейчас раблю в іншым месцы, чым звычайны стрым. Я цяпер змагу не шукаць месца в Ереване, дзе прыладкавацца, каб стрым рабіць, потому что переехал в іншае месца жыць, дзе жыву всего с одним суседом, где никто не будет ломиться открывать в окна, не глядячи ни на что, никто не будет бегать и дергать, а что и як, чего ты тут ляжишь, чего ты тут сидишь, чего ты громко говоришь, как было у минулом хостеле. Ну, лишнего фона не будет, поэтому я могу робить у помешканні. Правда, может быть фон от людей, которые вось там вот за стенкой готуют что-нибудь на кухне, потому что прямо там кухня, вось туды таксама є люди, якія жывуць, і яны звычайна не громкія, але сёння ўбачылі, что там акустика нормальная, стенки тонкие. Ну, а сбоку, само собой, где тут мой палец сбоку? О, вот так вот. Вот, вось там, вось. Прямо насупраць сортир и ванная. Коли кто будет ходить, может так крышечку грукать. Ну, вот такие пироги. Так, народ что-то сегодня не подтягивается. На, вот прикольно. Вот тебе и не центр Еревана. А о, народ в іде. Здається ж і анонс зробив. Прикольно, сьогодні на стрім поки не прийшов ні один чоловік. Буває, так буває. Ладно, тоді я наговорю сам з собою, подглядите в запису, бо я ж не буду полгодини сидіти і чекати, поки люди являться. Итак, канал мой беларускамоўны, поэтому веду я его по-беларуску и буду размаўляць по-беларуску. Во, прывітанне, першы чалавек з'явіўся. Кто на мой канал... Опа, люди посыпались. Кто на мой канал заходит, те ведают, что яны згодныя з тым, што жыве Беларусь, слава Украине и сакартвела гаўмарджос. Вай, 8 человек. Ну, значит, тема цікавая камусьці. Калі раптам зойдуць сюды расейцы, ну, вам придется паспрабаваць зразумець, што я говорю по-беларуску. А магчыма, включать субтитры. Для вас я переходить на российскую мову не буду. Роликов, где вам рассказали белорусы, что, як, чему, по их меркаванию с вашим переездом, на российской мове валом, як я зараз поглядел, это и без меня по-российску знайшлі, кто расскажет. Тому альбо так слухайте, альбо ніяк. За Украину лайк. Дякуй, дякуй. О, старые знайомые. Велізны дякуй. До речі, астатнія таксама, хто глядяць, народ, давайте такой пальчик. Альбо, калі вы хочаце зрабіць мне непрыемна, можете поставить пальчик вось так. Але по шчырасці для канала это без розницы, поэтому зрабіце пальчик в любой бок. За что лайк? Ну, вы тут уж сами размаўляеце. Ну, гэта таксама не кепска. Итак, что ж с переездом россиян у Беларусь? Любят, по-першае, говорить слово Беларусі. С одного боку так, гэта абраза, імперскасць, хотя гэта не всем зразумела, але є і яшчэ один важный момент. Назва краіны записана в Конституции, и гучыць яна даволі зразумела и коротко. Республика Беларусь. Ну, добре, хоть Беларусь осталась. От республики, в принципе, не засталось ничего. Потому что республика и не пахнет. Это ко мне вопрос. Да, снова же. Вы, господарство, значит, покуль сами там размовляете в комментах, тлумачьте один одному, что я протягну.
Я могу рассказать про то, что может быть для краіны при переезде великой колькости людей с іншай локации, на прикладе того, что отбывалось в Сакартвелла, калі туды падчас першай мобилизации ломанулись расейцы. Это один момент. Другі момент, які я расскажу. Вось я поговорил своим суседам, расейцам молодым с Ингерманландии. Это я так говорю, он говорит іншую назву. Карелия. И что ему зашло, альбо не зашло в плане того, что и як в Беларуси. Я думаю, это будет цікава, и вось про гэта вам докладно я не сустрэў ролика, где вы рассказывали. Поэтому, якщо спасылочку на гэты стрим раскидайте, о, кто-то так уже и зрабіў. Прям вдвоя повеличилась колькость народу. 14 человек уже глядзіць. Дякуй, падабаечку, или ці вось так. Ну, глядзіць, то глядзіце. Итак, якія рызыкі, дарэчы, трэці пункт, які я агучу, гэта якія рэальныя рызыкі для Беларусі, калі такая вялікая колькасць народу прыедзе з краіны под назвай Россия. Дарэчы, чтобы не думали, что я прям такі конченый русофоб, адразу скажу. У меня в Беларуси два человека, якія былі доўгі час аднымі з лепшых сяброў, гэта былі этнічныя расейцы. Але правда так сталася, что уже сябрамі яны не з'яўляюцца. Ну так бывае. Это особная гісторыя, тут я яе агучваць не буду. Дзякуй за падаваечку яшчэ аднаму камусьці. Так, дзеліцесь спасылачкай. Итак, я пачну з таго, якія рызыкі для нас, для Беларусі ад прыезда вялікай колькасці расейцаў. С одного боку так, мы себе отосомляем со своей краиной, с своей культурой, с особной менталитетом особным. И это, конечно, добрая оборона от того, чтобы распуститься сярод расейцаў, але є пару цікавых пунктаў. Па-першае, цяперашняя расійская дзяржава немало грошай убохвае праз разнастайныя фонды у то, чтобы прасоўваць расійскую мову, прасоўваць расійскія наратывы. І на фоне гэта прыезд людзей з краіны, якая так робіць, уже рызыка. Але гэта недастатковая рызыка. Яшчэ вельмі немало прасоўваецца рускага света у нас праз праваслаўную царкву. Формально она называется Белорусская православная церковь, але реально, вы в Белоруссии, зашибись. Только что про это говорил. Здорово, Ром. Не, я не цыган, я не в Белоруссии. В Белоруссии я был 30 слишком годов тому, 36, до 91 года. Потом эта краина стала Республикой Беларусь. Белоруссии, если что, не існуе. Уже 36 годов. Слово «Белоруссия», до речі, використовують тільки некалькі категорій людей. Першая – неадукаваныя. Другая – не вельмі разумныя. Третья – ну прабачце, але расейцы. Не вельмі разумныя і неадукаваныя є і на Кавказе, і в Украине, на жаль, тому що я чув это слово «Белоруссия». Але масово вось так. Так что выберите вы кто. Кто только что написал в комменте «Белоруссия». Напишите, до речі, в комменте вы кто. Наши в городе родной. Кто в каком городе? Я, коли что, на Кавказе. Уже 3 года, прикиньте. Не в Белоруссии и не в Беларуси нават. Так вот бывает. Так вось, першая рызыка – это вкладание грошей немалых в прасоўванне рускай света, рускай мовы. Другой момент – гэта православная церква. А третий момент
з рызыкі. Гэта прыняты параўнальна недавно закон. Дарэчы, я так падумаў, што я ўсё ж каменты пачытаю потым, інакш я просто буду адцягваць увагу на іх і будзе рваны стрым. Потым я адкажу на все каменты. И третий момент. Прийнятий недавно закон, по якому Росія мае право ўводзіць войскі ўсюды, дзе неяк прыцісняюць, нават калі гэта прыцягненне за злачынства да крымінальнай адказнасці грамадзян Расійскай Федэрацыі. Ну, блин, гэта, прабачце, фуфло галімае. І такая рызыка нам абсалютна не патрэбная. Другое. На прыкладзе Саакартвела магу расказаць, чым абернуўся масавы прыезд расейцаў в ту краіну. Саакартвела — это то, як яшчэ называюць Грузія, хто не ведае. Было гэта в раёне, здаецца, конца 22-го года, калі была першая мабілізацыя. Тады вельмі канкрэтна выраслі цэны арэнды на жытло, вырасла само жытло ў кошце, выраслі цэны на прадукты, выраслі цэны на транспарт, і нават быў усплеск інфляцыі. Это рассказывали мне і самі Картвелы, і нашы беларусы, украінцы, якія там жылі яшчэ з тых часоў, бо я пазней прыехаў. Я нават ведаю наша беларуса, які з-за таго, што паднялі цэну на аренду, вымушаны быў некаторы час жыць на вуліцы, таму што прама адразу его заплаціць за аренду, сколькі сказалі, пасля падняцця цэны не было грошай. І пакуль ён хоць як-то іх дзесьці знайшоў жытло, якое ён мог пацянуць, чалавеку прыйшлося на вуліцы жыць. Нехта скажа, ну, так Саакартвела у нас менш Беларусі в разы. З аднаго боку так. А з іншага боку, па зямлі ў Саакартвела толькі адна дарога вядзе, і праехаць крыху складаней, чым у Беларусь. Хаця, дарэчы, є адзін прикольны момант. Была немалая колькасць народу, якая ехала просто на роварах. Кідалі в Ніжнім Ларсе ровары, заехавшы на тэрыторыю Саакартвела, а там уже рухались далей аўтобусамі, таксі і всім такім. Поэтому, што нашы людзі апасаюцца, што могуць падняцца цэны, ну, на жаль, так, гэта проста рэалістычная перспектыва. Наконт таго, які кантынгент паедзе, складанае пытанне, але я не сумнею, што могуць паехаць і людзі з крымінальнымі схільнасцямі. Я ведаю, што некаторы ўсплёск злачыннасці ў Саакартвела па прыездзе масы расіян адразу быў. Не вельмі вялікі, але быў. В Арменіі я не ведаю такога, ці было, ці не, бо тут я не прабіваў эту інфармацыю па шчырасці, па гэтаму не магу сказаць. Вось пра рызыкі для нас, беларусаў. Другі пункт – сама эміграцыя. Нехта думае, ой, я еду туды, дзе проста є інтэрнэт, дзе размаўляюць са мной на адной мове, і ніякіх праблем у мяне не будзе. Не, ну калі ты прыедзеш на месяц, ну, магчыма, нават на 90 дзён, можа і не будзе праблем асобых, акрамя таго, што трэба будзе знайсці недзе жытло арэндаваць і не памерці з голаду карміць сябе. А далей узнікае куча пытанняў, якія, зноў жа, мой сусед з Расіі адрэагіраваў вельмі бурна, калі я яму расказаў пра рэаліі жыцця ў Беларусі. Эканамічна. Я нават не буду пра палітычныя рэпрэсіі расказваць, хаця гэта таксама є. Можна ўзгадаць то, што калі хтосьці хоча схавацца ад мабілізацыі ў Беларусі, гэта прям вельмі глупы падыход, таму што ўжэ выдавалі тых, каго вышук падавалі расійскія дзяржструктуры. Поэтому гэта наіўнае меркаванне, што хтось зможа ад мабілізацыі ці прызыва в армію схавацца ў Беларусі. Уже, я не ведаю, лепш на тэрыторыі Расіі ў лясах, там хаця б Сібір є, дзе вас паспрабуй знайдзі.
Таму што, дарэчы, прям аж такіх лясоў у Беларусі ўжо няма, акрамя запаведнікаў, заказнікаў. Так вось, якія рэаліі, якія вас могуць напружыць? Па-першае, у нас многае мяняецца кожны год. Напрыклад, падаткі, штрафы. Прымаецца аграменная колькасць законаў. У нас законы, асабліва і раней так было, але пасля 2020 года, у прынцыпе, в рэжыме шкалёнага прынтара разнастайныя заканадаўчыя акты, якія паляпшаюць жыццё насельніцтва, клеплюцца. Напрыклад, падаткі, штрафы, пошліны у нас прывязаны да базавай велічыні. Базавая велічыня – гэта умоўная лічба, ад якой вылічваецца все плацежы. І гэта базавая велічыня мяняецца мінімум раз на год. Бывалі гады, калі яна мянялася 2 разы. Само собой, все абсолютно платежи, привязанные до этой базовой величине, яны адразу вырастаюць разом з ёй. Напрыклад, калі до яе падняцця у вас штраф быў за што-небудзь 10 беларускіх рублёў, то пасля падняцця можа быць 12-13. Намного больш рэзка, то я не памятаю, кроме перыядаў вельмі моцнай інфляцыі, каб падымалась. Вельмі часта мяняюць бланкі, якія трэба запаўняць на розныя заяўкі. Тыя ж банкі, тую ж падатковую, тыя ж самыя дэкларацыі, формы дэкларацыі мяняюцца абсалютна кожны год. А бывалі гады зноў жа, калі мяняліся яны двойчы. Правіла ў нас у прынцыпе мяняюцца пастаянна. Мяняюцца час ад часу ПДД. Мабыць, няма года, калі хоць якія-то правкі у правілы дорожного руху не вносились. Поэтому у нас є такі жарт у беларусаў, что самое стабильное в Беларуси – это нестабильность законодавства. Поэтому, калі вы збираетесь надолго застаться в Беларуси, вам трэба зразумець, что у вас не будет так, как вы звыкли, штраф, дорожные штрафы не поднимаются 9 годов. Так не будет. Вы кожны год будете с гэтым штосьці новое для себя атрымоўваць. Ну, в принципе, вот такие пироги по великому рахунку я и рассказал. Зараз пытаю у человека, ці я не забыл штосьці, что его... один пунктик классный, да. Про землю забыл, да? Да, Маша головой забыл про землю, а это важно. Дякуеш, 5 падабаек, это приемно. До речі, падабаечки, тисните, калі ласка, пишите комменты. Я разумею, вы сейчас заслухались, перестали мне шпарить комменты, як на початку стрима. Хотя давайте зробим так. Я сейчас прочитаю комменты, откажу на их и протягну потым. Расскажу еще про то, як у нас обстоит справа с землей. Так, поехали по комментах. Ну, что тут у меня с интерактивным? Ох, понаписали ж, мама дорогая. Да я буду... Ой, блин, ладно, сказал, буду читать. Здорово, Ром, но я сказал, что я не Ром. Я только зашел, это хорошо. Я думал, Ром нашинский. Вашинский Ром, это Вашинский какой Ром? Я белорус. Белорус паўднёвага Полесья. Ну, хотя Полесье это и е паўдзень Беларуси. Тут я уже заговорился. На каком вы Кавказе? Вам что, прям локацию сказать? В Ереване я, коли что. Да гэта я 2 года в Батуми жил. В самом простом Кавказе. Жизня сейчас налаживаться будет. Да, жизня налаживаться будет, сгоден. Но не всюду и не во всех. Братик. Ну, может... Стоп. Братик кто? Кому? Хозяйский. Стоп. Не зразумеў это коммента. Что значит братик хозяйский? Ну ладно, неважно.
Да какой он хозяйский брат, чей будешь? Валидол, о чем он говорит? А, то есть люди, які не разумеюць беларускую мову. Я не понимаю половину. Прикинь, вот гэта і ёсць беларуская мова. Гэта к тому, что многие думают, что Лукашенко говорит по-белорусски. Реально он говорит по-российски с белорусским акцентом. Брат, ты что употребил? О чем ты говоришь? Перекладчиков включай, субтитры потом, доведаешься. Тебе будет цікаво. От кого топать ешь ответ, брат? Ну от кого я топал? В першую чергу от Лукашенки. Есть что? Ты про что? Я не пойму, он хозяйский тине. Я не разумею вот этих подходов. Нет. Обычная шестерка. Ага, сами с собой размовляют. Ну это прикольно. Кто с него что спросил? О чем он говорит? Сейчас погодь, начнет чат читать, объяснит. Я нового не зразумел, чья я могу быть шестерка, бо это вельми цікаво. Рассказываю я про перспективы переезда российцев в Беларусь. Субтитры включите, вам сподобається. Тим більше я після того, як прочитаю чат, і ще як мінімум один пункт цікавий розкажу. Барматухи наївся. Не повірите, тверезий як шкло. Не пью. И можете, конечно, пожартовать, что не пью с дробной посуды, але, в принципе, спиртного вельми мало пью. Братан, ты что в натуре? Ну, козой народился, простичат, кому ты это все рассказываешь? Ну, вам. Чего эта голова беззубая мелит? Валидол, бляха. Ну, ладно, я зразумел, это можно пропускать, эти комменты. А что-нибудь больше... Короче, ладно, неинтересно, сидит сам с собой, лялякает голова. Ну-ну, аутист. Да не, дороженький, ничего подобного. Давай, брат, ну давай. Так. Да ему их выбили, потому что не умолкает, мелит. Ну-ну. Белорусы терпилы. Терпят 32 года таракана Лукашенко. Ой, я прям в захоплении такого коммента. Асабліва ад тых, хто нават не змог зладзіць свае гісторыі параўнальна з нашим 20-м годам ни одного протеста. Так, всякая дробяза, конечно, была. У вас все нормально? Да, бусификация полным ходом. Да, я ж прям украинец, да, до последнего украинца. Вот прям у нас, вот тут я прям бусификация. Хотя говорят, гюмры российцев некоторых ловят и отвозят. Я, правда, не ведаю, мне просто говорили, якая белорусская мойва, ты украинец. Блядь. Ладно, матюкаться не буду. Ну, чат я прочитал. Что ж, люди, якія не ведаюць, як адрозніць беларускую мову ад украінскай, рассказываюць про то, на якой мове я размаўляю. Ну, это прям бомба. Дык вось, еще один пункт, які важны. Калі вы приедете в Беларусь и захочете, например, купить у вёске домик, и вы будете различивать, что вы купили землю у свою власность, то вы глубоко помыляетесь. Вы атрымаете в аренду. В аренду, правда, вы атрымаете на 50 годов эту землю. Але от этого не меняется то, что она не в вашей власности. Это один момент. Далее, коли вы будете штосьці ремонтовать свой дом, спрабаваць провести электричность, воду, газ, на все это трэба будзе рабіць проекты. Проекты звяртацца до архітэктараў, якія будуць вам гэта рабіць за асобную копейку. Потым гэта трэба будзе узгадняць с адпаведнымі службамі, за што таксама трэба будзе плаціць копейку. Потым, калі вы гэта ўсё правядзеце за свой кошт, зробіце ремонт, адпаведныя службы, напрыклад, МЧС, Горгаз, Водоканал,
будуць прымаць то, што вы нарабілі. І калі вы раптам зробіце хоць маленькае адступленне ад праекта, вельмі вялікі шанец, што у вас проста не прымуць гэтай работы, і вам прыйдзецца ўсё перарабляць і яшчэ чакаць до таго, як вы можете падключыць сабе электрычнасць, ваду, газ і ўсё астатняе. Амаль любую, акрамя часовай пабудовы на сваім участку, які вы арендавалі, вам таксама прыйдзецца узгадняць, таму што гэта не ваша земля, і вы яе арендавалі. А можа, суседзі будуць супраць. І таксама трэба будзе рабіць праект, які зноў жа несці в архітэктуру, узгадняць з галоўным архітэктарам і за гэта плаціць. Гэта прям нармальная з'ява. Є ў ПДД, напрыклад, шмат таксама цікавых пунктаў, якія расказваюць, калі можна і дзе ездзіць на ровары, а калі не можна і дзе не можна. Напрыклад, калі моцныя ападкі, што летам, што зімой, на ровары цяпер прапісана у ПДР, што ездзіць нельга. Поэтому вы потрапіце ў краіну, дзе ўсё пастаянны кантроль. І гэта я не расказаў яшчэ некаторых цікавых штук. Калі вы пазычыце камусьці грошай, ці ў кагосьці, і пра гэта даведаюцца тыя ж падаткавікі, то гэта будзе лічыцца займам. І вы павінны будзеце плаціць за гэты падатак. Калі вы раптам камусьці зробіце нармальны падарунак, прыкіньце, вышэй запісанай в заканадаўчых актах сумы, гэта таксама будзе лічыцца штука, за якую вы павінны заплаціць падатак, альбо той, каму вы яго падарылі. Конечно, это все можна, калі ведаеш як, абайці. Як мінімум многа з гэтага, але не 100%. Плюс у нас да гэтага ідуць то, пра што я адразу на пачатку стрыма не стаў гаварыць, але пра это важна сказаць. У нас да гэтага ідуць рэпрэсіі палітычныя. Поэтому вас могуць проста на вуліцы спытаць, праверыць тэлефон. Калі вы будете працаваць на некім прадпрыемстве, то шанец, што к вам прыедзе міліцыя і у всіх, хто там работае, праверыць тэлефоны на наяўнасць там чаго-небудзь недазволенага экстрэмісцкага, вельмі высокая. Калі вы раптам уладкуецеся на дзяржпрадпрыемства, вас ще будуть правіраць, ці не з'являєтесь ви фігурантам нейкіх спісаў, каму нельга уладкоўвацца на гэтыя прадпрыемствы. Поэтому вельмі все непросто в гэтым плане. Далей, калі вы раптам апранецесь не ў тыя колеры вопраткі, я не буду называць на всякий выпадак якія, вас могуць затрымаць просто на вуліцы. Калі вы недзе гістарычна, як я бачыў некаторыя шорцы, паскардзіцеся на неякасныя прадукты ў краме, є вялікі шанец, вельмі вялікі, што да вас прыедуць менты, і вам прыйдзецца записывать уже іншае відэа, дзе вы будете выбачацца на камеру, што вы памылілись, гэта ўсё неправда, і само собой за клевету заплаціце штраф. Вось, калі так насправдзе, вось так вось у нас в Беларусі. Плюс, калі вы ставіце дзе-нибудь там, не там падабайку, камент, ці просто падзеліцесь спасылкай з якога-небудзь канала на кшталт Некста, Белсата. Такіх на дадзены момант сотні. Экстрэмісцкіх фармаванняў у нас, ініцыятыў, больш 1000, наколькі я чытаў сёння 1200 з чым-то. Гэта значыць, што ёй-ёй. Вы просто ніколі не здагадаецеся, ці там вы паставілі падабайку ці не. Кажаце, што інтэрнэт у нас хорошы. Так. Зато цяпер па новых правілах у нас не існуе безлімітных тарыфаў інтэрнэта на мабільныя прылады. Плюс мобильный интернет, насколько я недавно прочитал, один из самых повольных в Европе.
Не, ну я разумею, лепш павольна зайти ў Facebook, YouTube і Instagram ці Telegram ці чым ніяк. Але ў нас таксама апошнім часам сталі начамі спрабаваць адключаць YouTube і Telegram. Хто ведае, ці не падрыхтоўка гэта да больш маштабнага адключэння. Ну, адным словам, вось такія вось рэчы. Думайце, думайце, думайце. Ну, а нам, беларусам, скажу так. Маладыя расейцы, яны даволі нармальныя, з імі можна маць справы, і іх можна перавучыць паступова, што яны стануць цалкам нармальнымі. Ну, беларусамі, мабыць, не стануць, але людзьмі, якія прымаюць нашу культуру і нашы звычаі. А вось людзей нават пад 30 і больш гадоў, гэта ўжо вялікая праблема. А калі раптам паедуць дэзерціры альбо адваяваўшыя, аж кажуць, што будзе куча месц выдзяляцца ў санаторыях бясплатна для ветэранаў СВО. Ну, рыхтуйцеся да вялікай колькасці хуліганак, згвалтаванняў, магчыма, рабункаў, а магчыма, нават забойстваў. Я бачыў такіх людзей, там у многіх з галавой абсалютна нічога хорошага. Ну, адным словам, гаспадарства вось так вось, што хацеў, усё расказаў. Бачу, ніхто чамусьці не піша мне каменты. Самыя р'яныя каментатары паўцікалі. Дзякуй всім, хто глядзеў мой стрым. Так як я цяпер в лепшым месцы знаходжусь, чым яшчэ тыдзень таму, магчыма, я і стрымы змагу рабіць часцей у больш камфортных умовах. Магчыма, нават іншыя жанры мне атрымаецца таксама тут рабіць, тыя ж самыя чытанкі, а можа, я яшчэ што-небудзь прыдумаю. Таму, гаспадарства, яшчэ пабачымся. Да новых сустрэч. З вами быў я, Зук Зміцер.